Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. За акном зноў ідзе дождж, і мне пачынае падавацца, што гэта проста вы, слухачы майго падкаста, згаварыліся. 100% так і ёсць. Вы ўзялі вось гэты апарат ці сістэму, не ведаю, як гэта назваць, якой разганяюць хмары перад парадам, і проста гэтым апаратам сабралі ўсе хмары над Варшавай, каб я сядзела і записывала падкаст, каб я не бадзялася дзесьці там на вуліцы. І хто я такая, каб вам адмаўляць, у прынцыпе? Вось, дождж, за акном сяджу і записываю падкаст. Таму гэта зноў такі ранішні падкаст з больш прыемным для мяне голасам. Зноў жа, магчыма, вы не заўважаеце ніякіх адрозненняў на слых, але я заўважаю гэтыя адрозненні хутчэй у сваім адчуванні. Па-першае, мне прасцей гаварыць, і калі я записывала мінулы выпуск, які таксама я сядзела і больш за гадзіну гаварыла з мікрафонам, і ў канцы, звычайна, калі я записываюся вечарам, я ўжо адчуваю, што маё горло даволі моцна стамілася, яно можа трошкі пахрыпваць, мне пастаянна даводзіцца піць ваду. А калі я записываю падкаст раніцай, такога не адбываецца, потому што мой голас яшчэ не стомлены, яшчэ свежы, я за сёння амаль нічога толкам і не гаварыла, некалькі галасавых паведамленняў толькі запісала, і ўсё. Таму вось такім абсалютна свежым голасам сёння ў 129 выпуску падкаста раскажу вам пра тое, што цікавага адбылося ў літаратурным свеце ў Беларусі і за яе межамі у мінулым месяцы ў ліпені. І страшна падумаць, што да канца лета засталося ўжо нават менш за месяц, засталося колькі? 26 дзён, сёння 5 жніўня. Я не буду тут сумаваць з нагоды таго, што лета амаль прайшло, а я нічога і не зрабіла, таму што як бы я нічога і не планавала зрабіць летам, я планавала проста жыць. І я яшчэ згадваю, як мы ў кнігарні думалі, што лета, гэта такі спакойны перыяд, і менш людзей будзе наведваць кнігарню, і менш заказаў рабіць. А пакуль што мы выдаём адну за адной кніжкі, чакаем папярэднія заказы нейкія, выхад Ведзьмара, выхад Толкіна, выхад, што ў нас яшчэ выйшла, вежавы гадзіннік, Кочпрот, выйшла кніжка пра нейрадзюбель, і пакуль што гэта даволі актыўнае і насычанае лета, і я б не сказала, што гэта нейкі зацішны час. Магчыма, сапраўды людзі робяць менш заказаў, але ўсё роўна гэта не так заўважаецца, таму што пастаянна адбываецца нейкі выхад кніг, падрыхтоўка да выхаду кніг. Карацей, лета часам гэта таксама вельмі гарачы перыяд у працы. Хаця мы прывыклі, што лета гэта хутчэй нейкі перыяд адпачынку. Тым не менш, летняга адпачынку ў падкаста Белліт няма. Мы з вамі бачымся і да канца жніўня будзем бачыцца. Я спадзяюся, што ўсё ў парадку. Таксама я записываю чытацкі дзённік, новы выпуск, які выйдзе ў жніўні. Я пыталася ў сваіх патронаў на Патрыоне, пра якую кнігу яны б хацелі паслухаць чытацкі дзённік. І сама прапанавала ідэю, каб пачытаць у чытацкім дзённіку штосьці класічнае, і паколькі з класічнага ў мяне на паліцах тут ёсць «Леаніды не вернуцца да зямлі» Караткевіча, і вы адрэагавалі, ў прынцыпе, станоўча, і таму я зараз записываю чытацкі дзённік па гэтай кнізе. Калі вы хочаце паслухаць папярэднія 8 чытацкіх дзённікаў, то я запрашаю вас далучацца да майго Патрыону. Такім чынам вы і падтрымліваеце падкаст, і атрымліваеце у якасці падзякі нейкі дадатковы унікальны кантэнт, які ёсць толькі на Патрыоне. Ну а сёння мы з вамі пагаворым пра тое, якая беларуская кніга трапіла ў топ-100 кніг ад New York Times. Таксама пагаворым пра Джорджа Марціна, які працягвае карміць сваіх прыхільнікаў сняданкамі, так і не называючы дакладную дату выхаду кнігі, наогул, на якім яна свеце, ці даведаемся мы калі-небудзь, чым гульня тронаў скончылася ў літаратуры, а не ў серыяле. Таксама трошкі пагаворым пра розныя літаратурныя прэміі і даведаемся, якія ж кнігі з'явіліся на беларускім кніжным рынку за мінулы месяц. Ну і сёння пачынаем адразу з кніжных навінак. Я пакуль пісала сцэнарый, зразумела, што іх проста неверагодна шмат. Проста вельмі шмат кніг выйшла за ліпень, і гэта чарговае пацверджанне майго ранейшага тэзісу адносна таго, што не заўжды лета гэта нейкі спакойны перыяд у кніжнай сферы, ў нейкай выдавецкай справе. Таму зараз раскажу вам, што цікавага з'явілася з кніжак па-беларуску ў ліпені. Выдавецтва Локвінаў пры падтрымцы амбасады Ізраіля выпусціла кнігу фэнтэзі пісьменніцы Гагар Янай.
Дунай. Кніга называецца «Скрадальнік лекаў» і пераклаў яе з іўрыту. Як не складана здагадацца, калі не Сергей Шупа, то Павел Касцюкевіч. У нас выбар невялікі, але выбар, в прынцыпе, ёсць. І «Скрадальнік лекаў» — гэта першая кніга з серыі «Левіятан з Вавілоніі». Вельмі цікавы ў гэтай кнігі сюжэт. Яна нам расказвае пра Элю і Йонатана. Гэта звычайныя ізраільскія школьнікі, якія трапляюць у паралельную з нашым сусветам цывілізацыю Вавілонскай імперыі, дзе ўладарыць магія і навуковыя тэхналогіі. І падлеткі павінны вырваць свайго бацьку з цэпкіх лап злачынных падарожнікаў між сусветамі і іх фармакалагічнага кодла. Вось так у анатацыі напісана. Ну і таксама яны мусяць выцягнуць сваю маму з бяздоннай прорвы душэўнай хваробы. Калі вы слухалі падкаст «Кніжная шафа», апошні наш выпуск, то Наста трошкі расказвала пра гэтую кнігу, яна ўжо яе прачытала, і сапраўды мне было незвычайна пачуць ад Насты вось гэты факт пра тое, што там у гэтай кнізе згадваюцца вось такія захворванні ментальныя, і гэта сапраўды незвычайная тэма для падлеткавай літаратуры. І таму мне будзе вельмі цікава пазнаёміцца з гэтай кнігай. Я спадзяюся, што да канца гэтага месяца яна да мяне даедзе, дзякуючы добрым людзям, і таму я вельмі аператыўна яе прачытаю і вам пра гэтую кнігу раскажу. І зараз я разумею, як шмат шуму навокал, то пачынаюць нейкія гукі сірэн паліцэйскіх, то проста машыны ў двары вырашаюць неяк гучна ехаць, плюс ідзе дождж. Хаця, здаецца, на мінулым выпуску гэтага было не чуваць, хаця там быў моцны вецер з дажджом. Таксама я асэнсавала, што за зачыненымі дзвярыма ваннай у мяне працуе пральная машына, пра якую я забыла, але, ў прынцыпе, яна даволі ціхая. Гэтага вам дакладна не чуваць. Ну, але, здаецца, ніякіх шумоў, якія б перашкаджалі запісваць гэты падкаст, няма, бо я згадваю, можа, тыдні 2 таму я прачнулася ў суботу, дзесьці каля 7 раніцы, 6:51 было. Я зафіксавала гэтую дату ў сябе ў галаве, гэты час дакладней. 6:51 раніцы, субота. Камунальныя службы прыехалі ў двор для таго, каб прыбіраць шкляное смецце. Яны выгружалі кантэйнеры са шклом і рабілі гэта хвілін 10-15, і вы самі разумееце, які гэта быў гук. І мне, канешне, расказвалі пра тое, што палякі устаюць вельмі рана, таму ім нармальна, што вось такія трошкі крывыя часавыя паясы, я не ведаю, як гэта назваць, калі цямнее зімой ужо а 3:00, і яны ніяк не могуць перавесці гадзіннік нармальна, каб уставаць, калі, паўзмрок такі, але каб вечарам яшчэ было даволі светла. Ну і вось мне казалі, што проста палякі рана працуюць, для іх гэта окей. Для мяне не окей, напрыклад, я не хачу, каб а 3:00 раніцы была ноч на дварэ. Ну і вось нібыта 6:51, субота, выгружаць шкляное смецце, таксама окей. Ну, ладно. Я, ў прынцыпе, даволі хутка пасля гэтага змагла заснуць. Але вяртаемся да тэмы падкаста, а то трошкі лірычных адхіленняў пачалося, і працягваем гаварыць з вамі пра кнігі, якія выйшлі ў Беларусі па-беларуску. Ініцыятыва «Кніжны рысь», якая займаецца выданнем сямейных кніг па-беларуску, выпусціла пераклад знакамітага дзіцячага твора Эленор Поттер «Паліяна». Пераклад з ангельскай мовы зрабіў Францішак Корзун, а ілюстрацыі да кнігі намалявала Дар'я Заец. Вельмі пяшчотныя ілюстрацыі, мне вельмі падабаюцца, і наогул мне здаецца, што амаль усе выданні «Паліяны», якія я бачыла, яны такія вельмі пяшчотныя, вельмі дзявочыя. Карацей, вось гэтую кніжку ілюструюць проста цудоўна. І наогул «Паліяна» — гэта даволі вядомая кніга, дзіцячая кніга ў свеце. Гэта гісторыя пра дзяўчынку, якая ўмее знаходзіць чаму парадавацца ў любых абставінах. І гэта мне адразу нагадвае кнігу, якая калісьці выходзіла ў выдавецтве «Коска». «Маё шчаслівае жыццё» называецца, кніга пра дзяўчыну, якая пайшла ў школу, у 1 клас, і там ёй далі такі сшытак, каб можна было запісваць, з якімі радасцямі яна сутыкнулася на працягу дня. Вось гэта штосьці падобнае. І таксама падобная тэма, што у дзяўчыны ў кнізе «Маё шчаслівае жыццё» памерла маці, а ў Паліяны памерлі бацькі. І калі ёй было 11, яе забрала да сябе цётка з нейкага такога пачуцця абавязку. І Паліяна вось у гэтую радасць пачала вучыць гуляць усіх навокал. І таму увесь горад, дзякуючы Паліяне, змяняецца, і нават самыя няшчасныя злосныя людзі пачынаюць зноў радавацца жыццю. Але пачынаецца перыяд выпрабаванняў для самой Паліяны, і вось ці зможа яна знайсці, чаму парадавацца ў такіх цяжкіх абставінах, вы даведаецеся, калі прачытаеце гэтую кнігу. Для мяне Паліяна — гэта такі настальгічны твор, нягледзячы на тое, што я яе не чытала.
міма мяне прайшла гэтая кніга, яна не была неяк папулярная ў маім дзяцінстве, я даведалася пра яе ўжо ў сталым узросце, але калі я была малая, я хадзіла на спектакль. Здаецца, гэта быў тэатр юнага гледача, і там быў спектакль Паліяна, галоўную ролю ў якім грала беларуская актрыса Маша Возба. Яна тады была такой невялічкай суперстар беларускага тэатру, бо сапраўды, нягледзячы на свой узрост, яна проста неверагодна адыгрывала ролі, і нават я тады, малая, яшчэ не надта разбіраючыся ў тым, што такое акцёрская ігра, я ўжо разумела, што гэта вельмі таленавітая дзяўчына. І гэты спектакль мне неверагодна спадабаўся, потым, здаецца, яшчэ была экранізацыя, і, здаецца, я таксама яе глядзела. Але вось менавіта спектакль я памятаю добра. Таму цяпер, раз гэтая кніжка выйшла па-беларуску, у мяне ёсць нагода яе прачытаць і зноў акунуцца ў гэтыя нейкія прыемныя, цёплыя, настальгічныя ўспаміны з маіх дзіцячых гадоў. Уладзімір Някляеў, якому 9 ліпеня споўнілася 78 гадоў, выпусціў новы зборнік паэзіі «Без айчыны», кніга турмы і замежжа. І гэтая кніга выйшла ў польскім выдавецтве «Колегіум Еўропы Всходняй». І сам аўтар так анансаваў новую кнігу ў сваім фейсбуку. 9 ліпеня, дзень народзіну, 78. У нумаралогіі гэтая лічба кажа, што трэба бачыць сітуацыю такой, якая яна ёсць. Талковая лічба. Заходзячы з сітуацыі, якая яна ёсць, новую кнігу назваў «Без айчыны». Ну вось відаць, што Уладзімір Някляеў ўсё ж такі паэт, і вельмі добры паэт, адразу вось гэтыя ўсе метафоры прасочваюцца. Праўда, інфармацыі пра тое, дзе гэтую кнігу «Без айчыны» купіць, я не знайшла. Таму, калі вы ведаеце, можаце падзяліцца са мной у каментарыях. У выдавецтве «Папуры» выйшаў працяг цудоўнай дзіцячай кнігі пра Мешу ад Надзеі Ясмінскай «Як Меша знайшоў хвост». Ілюстрацыі да кнігі намалявала Кацярына Дубовік, якая ўласна ілюстравала і першую кнігу пра Мешу «Чаму Меша не мае хаты», здаецца, так яна называлася. А гэтая кніжка расказвае нам зноў пра Мешу, які жыў сярод людзей за цёплай печкай і нават не думаў пра хвост. А як толькі яго прагналі ў лес, ён зразумеў, што ў лесе вельмі цяжка жыць без хваста. Але дзе ўзяць гэты хвост, калі ён у цябе не вырас? Ці пазычыць у кагосьці, ці дзесьці знайсці, ці, можа быць, самому зрабіць. І вось як выйшаў Меша з гэтай сітуацыі, пра гэта вы даведаецеся з гэтай новай кнігі. І яшчэ адна дзіцячая навінка ад «Папуры» – гэта кніжка для чытання самым маленькім дзеткам з назвай «Мае цудоўныя гісторыі на добры сон». Кніга аздобленая малюнкамі французскіх ілюстратараў, а пераклад аповедаў розных аўтараў з французскай мовы на беларускую зрабіла Кацярына Маціеўская. Зборнік складаецца з 20 пяшчотных гісторый, якія пацешаць дзетак і напоўняць іх сны утульнасцю і спакоем. І фармат выдатна пасуе да вечаровага чытання і абмеркавання, і стаіць абмежаванне 0+, то бок для самых малых вы можете ўжо гэтую кніжку чытаць. Яна такая прыемная, пульхная на вобмацак, таму я думаю, што дзеткам яшчэ і такі тактыльны складнік гэтай кніжкі будзе вельмі важны. Выдавецкі дом «Звязда» выдаў кнігу выбраных вершаў Уладзіміра Караткевіча «Бацькаўшчына светлая мая». Укладальнікам кнігі выступіў паэт Віктар Шніп, і пад адной вокладкай там сабрана больш за 100 паэтычных твораў класіка беларускай літаратуры. І наклад кнігі 1000 асобнікаў. І адзінае, што мяне не вельмі радуе ў гэтай кнізе, гэта назва. «Бацькаўшчына светлая мая». Ну, больш папсова, канешне, прыдумаць не маглі, але зноў жа, дзе купіць гэтую кнігу, я не знайшла. Я не знайшла яе ў інтэрнэт-кнігарні Белкнігі, таму я не ведаю, мабыць, шукайце проста ў кнігарнях Беларусі. У выдавецтве Рамана Цымберава выйшла трэцяя паэтычная кніга Міхала Бараноўскага «Волюмен 3», у якую ўвайшлі вершы, напісаныя з 2020 па 2024 год. І я мяркую, што ўжо не адзін раз у сваім падкасці паўтарала, што я вельмі люблю творчасць Міхала як паэтычную, так і музычную. Я з вялікай асалодай чытала 2 яго папярэднія зборнікі, расказвала вам пра іх, таму абавязкова прыдбаю сабе гэты. А вось што сам Міхал напісаў пра выхад новай кнігі. Як і з папярэднімі зборнікамі, «Волюмен 3» з'явіўся ў прачуванні цішыні, калі ведаеш, што ў бліжэйшай будучыні нічога новага не выйдзе, і можна правесці рысу ды неяк рухацца далей. Ці адрозніваюцца прадстаўленыя тэксты ад папярэдніх, мне сказаць цяжка. Тое справа чытацкая. Спадзяюся, што ў вас атрымаецца знайсці ў кнізе нешта сваё. У выдавецтве «Тэхналогія» выйшла унікальнае выданне пра беларускага паэта Алеся Разанова. Кніга ўспамінаў мае назву «Праз сябе да сусвету», і гэта даніна памяці паэту і адкрывальніку новых даляглядаў беларускай літаратуры.
Кніга змяшчае таксама ўспаміны родных, згадкі самога паэта пра сваё дзяцінства, сцэнаграфічны запіс дыскусіі 2011 года і многае іншае. Кола аўтараў вельмі шырокае, тут ёсць і розныя вядомыя грамадскія дзеячы, навукоўцы, пісьменнікі, выдаўцы, мастакі, мастацтвазнаўцы, розныя іншыя людзі, якія вельмі добра ведалі Алеся Разанова, прычым не толькі як творцу, як аўтара паэта, але і як чалавека. Таму будзе вельмі цікава пачытаць і паглядзець на Разанова абсалютна з розных бакоў. І вось пару кніг таму я згадала навінку Надзеі Ясмінскай пра Мешу, і гэта добрая гісторыя пра тое, што кніга выйшла, але ёсць і больш сумная гісторыя, звязаная з іншай кнігай Надзеі. Надзея пачала выкладваць онлайн свой дзіцячы травелог з назвай «Дзіўны дом». Рэч у тым, што выданне папяровай кнігі затрымліваецца, і таму пісьменніца разам з мастачкай вырашылі дзяліцца з чытачамі гісторыяй сяброўства дзвюх менскіх птушак, вось так, проста выкладаючы кнігу онлайн. І ў сваім фэйсбуку Надзея вось што піша пра гэтую кнігу. Мы з мастачкай Юляй Ягоўдзік марылі пра папяровую кнігу, але, на жаль, яе выданне адкладваецца на нявызначаны час. Не магу хаваць усё ў шуфлядцы, хочацца дзяліцца, хочацца даваць тэксту жыццё. Можа, камусьці ён прынясе радасць. Ну а вам я пакідаю ў апісанні да выпуска спасылку на фэйсбук Надзеі, дзе можна чытаць главы кнігі. У выдавецтве «Гутенберг» выйшаў пераклад гістарычнага дэтэктыва для дзяцей і падлеткаў польскага аўтара Карнеля Макушынскага. Кніга называецца «Д'ябал 7 класа», і гэтая кніга, як сцвярджае выдавецтва, займае годнае месца ў каноне польскай літаратуры і вывучаецца шасцікласнікамі ў межах школьнай праграмы. Паводле анатацыі у нас ёсць 17гадовы Адась Цісоўскі, якога сябры завуць д'яблам за спрытны розум. І ён – адзіная надзея старой шляхецкай сям'і з-пад Вільні, у доме якіх пачалі адбывацца загадкавыя здарэнні. Зразумела толькі тое, што таямніцу хаваюць дзверы, бо нехта іх скраў і, злупіўшы фарбу, кінуў у лесе. Падзеі, таямнічыя прыгодніцкія дэтэктыўныя, пачынаюцца ў Варшаве, а потым пераносяцца ў шляхецкую сядзібу непадалёк ад Вільні. Адась і яго сябры, разблытваючы таямніцы і загадкі, шукаюць адказы ў здарэннях 1813 і 1863 гадоў. І мне не проста хочацца сказаць пра гэтую кніжку, але таксама хочацца згадаць вельмі важную інфармацыю, датычную выдавецтва «Гутенберг». Рэч у тым, што у выдавецтва зараз ёсць невялічкія фінансавыя праблемы, і таму яно звяртаецца да чытачоў-пакупнікоў з просьбай. Вось увесь прыбытак ад кніг, якія вы будзеце купляць у гэтым выдавецтве ў найбліжэйшы час, пойдзе на фінансаванне форс-мажорнай сітуацыі, у якую трапіла выдавецтва. Рэч у тым, што яны падпісалі дамову на абслугоўванне выдавецтва з адной бухгалтарскай фірмай, якая сваіх абавязкаў не выканала. І цяпер у выдавецтва паўстала неабходнасць рабіць усе бухгалтарскія разлікі наноў, каб перад падатковай неяк зрабіць справаздачу. Ну і рахунак за аднаўленне справаздачнасці, які выдавецтва мусіць аплаціць на працягу 2 тыдняў да 10 жніўня, патрабуе аплаты сумы ў амаль 14 000 злотых. І выдавецтва «Гутенберг» не чакала такіх раптоўных выдаткаў дадатковых, таму у іх няма такога запасу сродкаў, і яны просяць чытачоў купіць новую кнігу цяпер, і калі вы адкладалі нейкія пакупкі ў выдавецтве, то выдавецтва вельмі просіць вас зрабіць гэтыя пакупкі цяпер і купіць таксама іншыя кнігі выдавецтва, якія вас цікавяць. Ну, я таксама заклікаю вас далучыцца такім чынам да падтрымкі выдавецтва, тым больш, што ў іх выходзіць даволі шмат цікавых кніг. Вы можаце купіць штосьці і для дзяцей. Я бязмежна люблю серыю кніг Андрэя Скурко, гэта «І хто жыве ў гаражы» і «Стукі рукі». Гэта неверагодна цудоўныя кніжкі-кардонкі для дзетак з вершамі. Таксама вы можаце знайсці там кнігі для падлеткаў, такія як Соня Стой, і кнігі для дарослых. Гэта і новыя кніжкі Сашы Філіпенкі, і ў іх выходзіць класіка польскай літаратуры ў перакладах на беларускую мову, гэта і Шымборска, і Кунцавічова, ну і аднясём да польскай літаратуры Адама Міцкевіча, тут я раблю двукосці пальцамі. Ну і таксама ў выдавецтве «Гутенберг» выходзіць шмат цікавых настолак, што наогул, ну ледзь не навінка для беларускай, хацела сказаць літаратуры, але прычым тут літаратура здавалася, тым не менш для нейкай беларускай забаўляльнай культурнай сферы гэта штосьці новенькае. І пазлы, і настольныя гульні. І вельмі добра, што выдавецтва «Гутенберг» распачало гэтую цудоўную справу. Так што далучайцеся да падтрымкі выдавецтва. Яно будзе ўсім бязмежна ўдзячнае, а вы зробіце свой унёсак у падтрымку беларускіх выдавецтваў за мяжой, якія вымушаныя жыць вось у такіх няпростых умовах.
У берлінскім выдавецтве «Хохрот Мінск», якім кіруе Дмітрый Строцаў, выйшаў новы паэтычны зборнік Уладзіміра Глазава з назвай «Паказанне барометра». Гэта трэці зборнік вершаў берасцейскага паэта і ўжо ажно 17-я кніга ў выдавецкай серыі. І нагадаю, што ў выдавецтва цяпер ёсць сайт, і непасрэдна на гэтым сайце вы можаце заказваць іх кнігі. Спасылку вы знойдзеце ў апісанні да выпуска. Фонд «Камунікат» выдаў кнігу журналіста і былога палітвязня Олега Груздзіловіча. Кніга называецца «Прыгоды дзядзі Віці на Валадарцы», і вы, в прынцыпе, разумееце, пра што гэтая кніга. І як характарызуе выданне дырэктар фонду Яраслаў Іванюк, гэта кніга вершаў і малюнкаў для дзяцей і дарослых. І журналіст Олег Груздзіловіч быў арыштаваны ў снежні 21 года за тое, што асвятляў пратэсты, і ён не прызнаў сваёй віны і быў асуджаны на 1,5 гады зняволення. Ён адбываў пакаранне ў мінскім СІЗА на вуліцы Валадарскага і ў калоніі пад Магілёвам. І вось вершы і малюнкі пра арыштанта дзядзю Віцю, якія ўвайшлі ў гэтую кнігу, Груздзіловіч напісаў і намаляваў на Валадарцы для сваіх унукаў, якіх у яго даволі шмат, 5 унукаў ажно, але частка лістоў адтуль не дайшла на волю праз цэнзуру. Але сёе-тое ўсё ж такі ўдалося перадаць, і вось гэта стварыла аснову гэтай кнігі. Ну і такі цікавы феномен беларускай літаратуры тут можна разгледзець, гэта беларуская турэмная літаратура, за якую нават уручаецца прэмія. У нас ёсць прэмія Францішка Аляхновіча, якая ўручаецца за творы, напісаныя ў зняволенні. І гэта, канешне, вельмі цікава, але разам з тым вельмі сумны феномен літаратуры нашага часу, які калісьці, я ўпэўненая, будзе разглядацца ва ўніверсітэтах, у школах, у курсе гісторыі беларускай літаратуры. У выдавецтве «Скарына» выйшаў новы зборнік вершаў Вольгі Гапеевай. Кніга называецца «Пад асобнымі коўдрамі», і лонданскія выдаўцы анансуюць кнігу як падарожжа па мовах і краінах, рэальнасцях і планетах, дзе меланхолія мяжуе з іроніяй, дзе ёсць месца ўдумлівым разважанням і няпростым пытанням, дзе спалучаецца трагічнае і камічнае, штодзённае і трансцэндэнтнае. Як і ў папярэдніх зборніках, аўтарка застаецца адданай сваім гуманісцкім прынцыпам і фемінісцкім перакананням. Заказаць кнігу можна на сайце выдавецтва, перасылка па ўсім свеце. Цяпер пра выхад беларускіх кніг за мяжой у перакладах. Напрыклад, дакументальныя кнігі Юлі Цімафеевай «Мінскі дзённік» хутка з'явіцца ў перакладзе на нарвежскую мову. І уявіце, што гэта будзе ажно 7-я мова, на якую перакладзены гэты твор. У сваім фейсбуку Юля пісала, што ўрыўкі з мінскага дзённіка яшчэ ў 2021 годзе адрукаваліся ў нарвежскім перакладзе Крыстыяна Кельструпа ў часопісе «Самтіден». Неяк так гэта вымаўляецца, мабыць. Але поўная версія кнігі з'явіцца нарэшце толькі цяпер. І поўны пераклад адмыслова для выдавецтва «Хоф», мабыць так гэта называецца, зрабіў Мартін Інгебрыхт... Мартін Інгебрыхтсен. Змагла з другога разу. Ну а выдавецтва «Пфляумбаум» паведаміла, што адна з самых прадаваных беларускіх кніг «Па што ідзеш воўча» Евы Віжнавец была перакладзеная на нарвежскую мову і адправілася ў друк. Чамусьці вось апошнім часам Нарвегія — гэта месца, дзе беларуская літаратура даволі актыўна перакладаецца. Пераклад з беларускай мовы на нарвежскую здзейсніла Марына Хобель. Ну і таксама, як і кніга Юлі Цімафеевай, кніга «Па што ідзеш воўча» таксама перакладалася ўжо на некалькі еўрапейскіх моў. Сярод іншых ёсць нямецкае выданне ў пераклады Ціны Вюншман, ёсць чэшскае выданне ў перакладзе Макса Шчура, і таксама Малгашата Бухалік працуе ўжо над перакладам кнігі на польскую мову. Ну а цяпер да анонсаў і папярэдніх заказаў. Выдавец Раман Цымбераў анансаваў папярэдні заказ на манаграфію Александра Гушалоўскага «У светлую будучыню. Беларускае грамадства эпохі адлігі 1953-1968». Выхад кнігі чакаецца ў канцы жніўня, пачатку верасня. Кнігу або можна заказаць онлайн на сайце Кнігербай, зрабіць папярэдні заказ, або можна наўпрост наяўнымі ў мінску ў гандлёвым цэнтры Купалаўскі, у кропцы, дзе Раман Цымбераў прадае свае кнігі, проста прыйсці, аплаціўшы наяўнымі, і такім чынам зрабіць свой папярэдні заказ. А спасылку на Кнігербай я пакідаю вам у апісанні да выпуска. Ну а ў нашым выдавецтве зараз адкрытыя адразу 2 папярэднія заказы. Адзін скончыцца ўжо літаральна праз некалькі дзён, і гэта
папярэдні заказ на другую частку трылогіі валадар пярсцёнкаў, якая называецца «Дзве вежы» у перакладзе Ігара Кулікова. І гэтая кніга 10 жніўня ўжо стартуе ў продажы, з'явіцца ў нас у кнігарні і можна будзе заказаць онлайн на ўсіх даступных пляцоўках. А пакуль што на нашым сайце кнігаўка.com і на Амазоне адкрыты папярэдні заказ на гэтую кнігу, дзе кнігу можна купіць па самай нізкай цане. На старце продажаў яна будзе прадавацца даражэй. І таксама тут адразу хачу анансаваць, што 10 жніўня з нагоды старту продажаў і выхаду гэтай кнігі у нас у кнігарні у Варшаве на Клопатовскего 4 адбудзецца сустрэча з Ігарам Куліковым, такі своеасаблівы кніжны клуб, новы праект, які мы прыдумалі. Ігар прыедзе да нас спецыяльна з Вільні, і мы пагаворым пра наогул пераклад Толкіна. Вельмі цікавае пытанне Ігар вырашыў узняць, чаму немагчыма стварыць той пераклад валадара пярсцёнкаў, які задаволіць усіх. Мне падаецца, гэта можна абмяркоўваць не толькі ў дачыненні да гэтай кнігі, але наогул да ўсіх кніг, асабліва да нейкіх твораў фэнтэзі ці наогул нейкіх проста культавых твораў. Таму запрашаю вас 10 жніўня а 5 прыходзьце да нас у кнігарню кнігаўка, будзе старт продажу кнігі, і Ігар таксама раскажа пра тое, як ён наогул працаваў над перакладам гэтай трылогіі, таму што трэцяя кніга ў нас таксама выйдзе ўжо зусім хутка, бліжэй да канца года, то бок вось цягам 1 года мы зможам цалкам выдаць усю трылогію валадар пярсцёнкаў. Ну і таксама другі наш папярэдні заказ. Гэта ўжо заказ не на одну кнігу, але кнігі ўсе выйдуць паасобку. Ну, тут трэба для пачатку сказаць, што гэта ўсё я гавару пра ведзьмара, бо рэч у тым, што у пачатку гэтага года у нас выйшла 4-я частка ведзьмара ў перакладзе Кацярыны Маціеўскай. Гэта час ганьбы, і ўсе папярэднія 3 кнігі мы выдавалі яшчэ ў Беларусі. І зразумела, што наклады гэтых кніг або ўжо скончыліся, або яны ўсё яшчэ ёсць, але ў Беларусі у нас няма магчымасці прадаваць іх у Польшчы. І многія людзі, якія даведаліся пра наша выдавецтва зусім нядаўна, яны пабачылі выхад 4-й часткі і адразу задаюцца пытаннем, а дзе купіць папярэднія 3. І такіх пытанняў сапраўды шмат, людзі вельмі просяць, каб мы перавыдалі, вельмі прасілі дакладней, каб мы перавыдалі усе часткі ведзьмара да выхаду 4-й, і вось нарэшце мы гэта робім, таму што я разумею, што многія людзі пасля пераезду зноў жа не забіралі з сабой усю сваю бібліятэку, і гэтыя кнігі ў іх засталіся дома, а цяпер яны б хацелі б іх пачытаць, і такім чынам, нават маючы іх у нейкай сваёй дамашняй бібліятэцы ў Беларусі, усё роўна купяць тут, калі пераехалі ў сваю новую бібліятэку. Ну і такім чынам зараз у нас адкрыты папярэдні заказ на камплект з 4 кніг ведзьмара, але не пужайцеся, гэта проста папярэдні заказ адкрыты на ўвесь камплект, які можна купіць зараз па самай нізкай цане, але потым, калі ўжо адбудзецца старт продажаў, кожную кнігу можна будзе купіць асобна, таму што, зразумела, часцей за ўсё у нас пытаюцца другую частку. Менавіта яна карыстаецца найбольшай папулярнасцю ў людзей, менавіта праз сваю недаступнасць, таму што мы яе ў Беларусі не дадрукоўвалі, 1-я і 3-я, у прынцыпе, былі даступныя, даволі шмат у вялікай колькасці, а вось другая знікла даволі хутка. Таму ясна, што многія людзі, сабраўшы калекцыю з 1-й, 3-й і 4-й, цяпер у вялікім чаканні другой часткі. Так што пакуль што папярэдні заказ на 4 кнігі, калі вы яшчэ задумваліся пра тое, ці варта купляць, то зараз добрая нагода гэта зрабіць, таму што кнігі будуць па нізкай цане. Потым пасля старту продажаў яны будуць каштаваць даражэй. Ну і пасля 20 жніўня вы ўжо зможаце купіць сабе кожную кнігу асобна ці толькі тыя часткі, якіх вам не хапае ў калекцыі. Ну і яшчэ адна кніга, на якую у нас ужо не папярэдні заказ адкрыты, а проста збор сродкаў на новай пляцоўцы Гронка.орг. Мы збіраем сродкі на выданне рамана «Граф Монте-Крыста». Гронка – гэта новая пляцоўка беларускага краўдфандынгу, на якой ужо можна знайсці некалькі цікавых праектаў. Некаторыя з іх ужо нават паспелі амаль сабраць патрэбную суму грошай, ну і вось мы там выйшлі на гэтую пляцоўку са сваім праектам, выданнем рамана Александра Дюма «Граф Монте-Крыста». Гэта такі даволі знакаміты твор пра несправядлівае зняволенне, пра помсту, пра нейкую сілу чалавечага духу, карацей, такія даволі актуальныя ў наш час рэчы, як мне падаецца. Кніга гэтая вельмі аб'ёмная, там, здаецца, штосьці каля 2 мільёнаў знакаў, то бок гэта будзе даволі тоўсенькае выданне, таму і сродкаў на ягонае выданне патрабуецца даволі шмат. Так што запрашаю вас далучацца да збору сродкаў на сайце Гронка.орг. Ну і таксама на гэтай жа пляцоўцы вы ўжо можаце падтрымаць выхад зборніка апавяданняў Александра Чарнухі «Гвалт».
Калі вам спадабалася папярэдняя кніга Сашы Свінні, а я думаю, што вас такіх шмат, таму што я асабіста лічу гэта адным з найлепшых твораў такой сатырычнай літаратуры, што выходзіў у Беларусі за апошні час, і наогул вельмі добрая, смешная, у пэўнай ступені сумная, ну такой дастатковай колькасці сумная, то бок каб не чытаць усю кнігу ў слязах, але чытаць і задумвацца пра тое, у якой сітуацыі мы знаходзімся. Карацей, цудоўны раман, які я чытала нават двойчы і па-руску, і па-беларуску, таму мне цікава паглядзець на тое, што зробіць Саша далей, і вось запісанне гэтага праекту вынікае, што гэты зборнік апавяданняў даследуе прыроду дыктатуры і дэфармацыю асобы пад яе ўплывам. Кожнае з 10 апавяданняў аналізуе сучасны кантэкст, але не ставіць дыягназы, а фармулюе пытанні і тым самым заклікае чытача да якаснай рэфлексіі. Ну, як я ўжо агучыла, ў кнізе будзе 10 апавяданняў, і да кожнага апавядання будуць аўтарскія ілюстрацыі Таісіі Чарнухі, гэта жонка Сашы, якая, уласна, і малявала вокладкі да яго папярэдняга рамана, прычым як да беларускага, так і да рускага выдання. Ну і як запэўнівае сам аўтар, гэтая кніга – гэта мікс гіперрэалізму і беларускай містыкі. Яна мае шмат знаёмых вобразаў і экзістэнцыяльных пытанняў. Мне падаецца, што ўсё тое ж самае можна было сказаць і пра свіней, таму я вельмі чакаю выхад гэтай кнігі. Ну і вы можете яго прыспешыць, далучыўшыся да праекта на Гронка.орг. Фонд «Кніжны вырай» запусціў кампанію па зборы сродкаў на выданне смешнага і добрага комікса пра сяброўства, адвагу і прыгоды. І гаворка ідзе пра кнігу «Тріп міт Тропф», гэта даслоўна падарожжа з кропельніцай, ад нямецкай аўтаркі Жозефіны Марк. І гэта біяграфічны комікс аўтаркі, які выйшаў 2 гады таму ў нямецкім выдавецтве «Кібіц Ферлаг». У кнізе аўтарка перапрацоўвае свой уласны досвед змагання з анкалагічным захворваннем. І за гэты кароткі час твор паспеў атрымаць шэраг узнагародаў. Ну а беларускае выданне комікса запланаванае на восень. І вы можете далучыцца да падтрымкі гэтага комікса на партале zжутка.pl. Спасылку я пакіну вам у апісанні да выпуска. Ну а цяпер, нарэшце, да літаратурных навін Беларусі і замежжа. І спачатку мы пераносімся ў беларускі кніжны свет, падзеі якога цяпер часцяком, на жаль, адбываюцца па-за межамі краіны. Адвакат, палітвязень і літаратар Максім Знак увайшоў у шорт-ліст намінантаў штогадовай прэміі «Парушэнне спакою», якая выдаецца адважнаму пісьменніку ў небяспецы і арганізуецца цэнтрам Вацлава Гавела. Прэмія адзначае аўтараў выбітных твораў мастацкай літаратуры, літаратурнай публіцыстыкі, біяграфіі, мемуараў, драматургіі або паэзіі, якія праяўляюць мужнасць у іншадумстве і зазналі несправядлівы пераслед за сваю адкрытую абарону дэмакратыі і правоў чалавека. І, дарэчы, сёлета сярод іншых шорт-лістараў гэтай прэміі ёсць індыйская пісьменніца Арундхаці Рой, пра якую мы з вамі неяк ужо гаварылі ў літнавінах у сувязі з яе палітычнымі выказваннямі, якія прыйшліся не вельмі даспадобы індыйскім уладам, і цяпер ёй там пагражае турма. І вось з аднаго боку турма на радзіме, з іншага боку магчымасць атрымаць сусветную міжнародную такую важную прэмію. Такое вось цікавае ў нас жыццё. Ну і таксама цікавы і важны для нас беларусаў факт, гэта тое, што ў 21 годзе гэтую прэмію атрымаў беларускі паэт Дзмітрый Строцаў. Запрацаваў сайт пад назвай «Старонкі», якія пазіцыянуюцца стваральнікамі як першая глобальная платформа для беларускага буккросінгу і ўсеагульная размеркаваная бібліятэка. Каманда праекту раскіданая па ўсім свеце ад Германіі да Аўстраліі, і яны кіруюцца агульнай мэтай зрабіць беларускую кнігу больш даступнай для чытача. І на старонках аматары беларускай літаратуры з усіх куткоў свету маюць доступ да багатай калекцыі прыватных беларускіх кніг, а таксама змогуць знайсці бібліятэкі і крамы з беларускімі кнігамі паблізу. І гэта, як мне падаецца, вельмі актуальная рэч, таму што раней мы, у прынцыпе, жылі ў Беларусі і мелі ў доступе ў Беларусі там пэўную колькасць кнігарняў, няважна, дзяржаўных, незалежных, але тым не менш кнігарняў з беларускімі кнігамі. І з гэтым усё было прасцей, таму што некаторыя кнігарні, некаторыя выдавецтвы дасылалі свае кнігі па ўсім свеце. І проста трэба было напісаць у тое выдавецтва, якое вас цікавіла. Але цяпер, паколькі мы вельмі моцна сталі раскіданыя па свеце, і цяпер з гэтым больш цяжкасцяў. І вось у нас нядаўна былі ў кнігарні наведвальнікі, і я так зразумела, дзяўчына была беларуска, а з ёй разам яе спадарожнік, ён немец, наколькі я зразумела, яны паміж сабой камунікавалі па-нямецку, але са мной ён гаварыў па-англійску. І хлопец, падышоўшы да мяне ў кнігарні, спытаў, ці ёсць у нас які-небудзь падручнік па навучанні беларускай мове, і я сказала, што, на жаль, няма, і ён спытаў, а ці ёсць яшчэ ў Варшаве якія-небудзь кнігарні. І тут я задумалася
і зразумела, што як такая менавіта кнігарня стацыянарная ў Варшаве адна, гэта кнігаўка, але таксама ёсць, напрыклад, беларускі моладзевы хаб, ёсць цэнтр беларускай салідарнасці, то бок гэта месца, дзе таксама можна купіць беларускія кнігі. Ну а колькі наогул яшчэ па свеце, не толькі ў Польшчы, у іншых краінах вось такіх невялічкіх пляцовак, не такіх кнігарняў сур'ёзных стацыянарных, а менавіта месцаў, дзе можна купіць розныя рэчы, звязаныя з Беларусю, у тым ліку, я не ведаю, вышыванкі, майкі, нейкія сувеніры, іншую прадукцыю. Ну і у тым ліку таксама і кнігі. І вось добра, што з'явілася нейкая пляцоўка, якая гэта будзе ўсё ў сабе акумуляваць, быць такім агрэгатарам, але разам з тым, калі вы маеце нейкую прыватную бібліятэку, то бок у вас дома ёсць кнігі, і вы гатовыя дзяліцца гэтымі кнігамі, бо я разумею, што не ўсе гатовыя, не ўсе людзі любяць дзяліцца сваімі кнігамі, аддаваць камусьці, тым больш незнаёмаму чалавеку, але тым не менш, калі вы можаце падзяліцца сваімі кнігамі, каб людзі, якія жывуць з вамі ў адным горадзе, тыя беларусы, якія жывуць, вось я жыву ў Варшаве, я магу сваімі кнігамі дзяліцца з іншымі беларусамі Варшавы, размясціўшы сваю бібліятэку, умоўную такую хатнюю бібліятэку на старонках гэтага сайт. Так што ініцыятыва даволі цікавая, паглядзім, як яна будзе распаўсюджвацца. Я вам калісьці расказвала ўжо пра праект «Мне не жалка», які існаваў у Беларусі, існуе зараз у некаторых гарадах Польшчы, здаецца, яшчэ ў іншых краінах. І там таксама людзі дзеляцца сваімі прыватнымі бібліятэкамі з мэтай, каб знайсці іншых людзей, якім было б цікава гэтыя кнігі пачытаць. І такім чынам людзі абменьваюцца кнігамі. Гэта цудоўная ініцыятыва таксама. Я усе падобныя ініцыятывы падтрымліваю як вялікі фанат бібліятэк, як чалавек, які штомесяц абавязкова наведвае бібліятэку. Так што магу толькі зычыць плёну і поспеху гэтай новай ініцыятыве. Кніга «Час секонд-хенд» беларускай нобелеўскай лаўрэаткі Святланы Алексіевіч трапіла ў рэйтынг The New York Times Book Review 100 найлепшых кніг 21 стагоддзя. Спіс складаўся паводле вынікаў галасавання 503 пісьменнікаў, паэтаў, крытыкаў, публіцыстаў, рэдактараў, выдаўцоў, перакладчыкаў, карацей, розных людзей з літаратурнага свету. І, дарэчы, я б, можа быць, хацела з вамі наогул пагаварыць пра гэты спіс. Ясна, што не пра ўсе 100 кніг, таму што не пра ўсе 100 кніг я нешта ведаю, але я лічыла, што адтуль я прачытала штосьці каля 20, можа, трошкі больш, і яшчэ пра некаторыя кнігі я штосьці ведаю і планую нават іх прачытаць, так што калі вам цікава, я магла б пра гэта запісаць асобны выпуск. І зразумела, што калі вам цікава, вы можете расказаць мне пра гэта ў каментарыях, і так я даведаюся, што выпуск такі сапраўды варта запісваць. Ну і дарэчы, цяпер вы ж можаце пакідаць каменты не толькі на Ютубе, Кастбоксе і ў Google формах, вы можете мне пісаць іх у маім інстаграме. Нядаўна я аднавіла свой кніжны інстаграм, і ў дзень выхаду падкаста я раблю пра яго пост, і там у каментарыях вы можете і пакідаць свае думкі наконт уласна гэтага выпуска і таксама задаваць нейкія пытанні ў наступныя выпускі або пісаць свае нейкія заўвагі, прапановы іх і так далей. Спасылка на мой інстаграм будзе ў апісанні, але там усё проста, Наста, ніжняе падкрэсліванне, Белліт. Ну а Святлану Алексіевіч я віншую з тым, што яна трапіла ў такі спіс. Гэта сапраўды даволі вялікае дасягненне, нават нягледзячы на спрэчнасць наогул гэтага спісу, бо зразумела, што калі з'яўляюцца падобныя спісы, дзе нейкая, не ведаю, газета, выдавецтва, яшчэ нейкая літаратурная арганізацыя абвяшчае вось так гучна, што гэта 100 найлепшых кніг першай паловы 20-го стагоддзя, там ці яшчэ чагосьці. Палова яшчэ не прайшла. Першай чвэрці атрымліваецца, колькі, амаль 25 гадоў, то бок першая чвэрць гэтага стагоддзя ўжо прайшла, то адразу на гэты спіс знаходзіцца куча крытыкаў, якія пачынаюць казаць, што а вы не тых людзей запытвалі, а яны не тыя кнігі вам адказвалі і гэтак далей. Я тут магу зразумець усе бакі, зразумела, што тут як з перакладам валадара пярсцёнкаў немагчыма скласці спіс, які задаволіць усіх, і таму пасля вось гэтага топа ад спецыялістаў New York Times выдалі яшчэ і топ паводле чытацкага галасавання. Вось там ужо больш нейкіх знакамітых вядомых твораў, і адтуль я чытала ўжо больш, здаецца, больш за 30 кніг, то бок, калі вам цікава, магу пагаварыць адразу пра абодва гэтыя спісы. Таму пішыце ў каментарыях, што вы думаеце наконт такога выпуска.
І нешта ў мінулым месяцы было шмат беларускіх кніжных навінак, але не шмат беларускіх кніжных навін. Таму мы цяпер пераносімся ўжо ў замежжа і паглядзім, што цікавага адбылося ў літаратурным свеце там. І пачнём мы з навін літаратурных прэмій, бо зусім нядаўна, літаральна тыдзень таму, 30 ліпеня, быў абвешчаны доўгі спіс букераўскай прэміі, адной з самых вядомых і значных прэмій англамоўнай літаратуры. І ў 2024 годзе у лонг-ліст увайшло 13 кніг. І журы прэміі гэтага сезона выбірала фіналістаў са 156 твораў. І ў лонг-ліст адбіралі выданні, якія былі напісаныя на англійскай мове і апублікаваныя ў Великабрытаніі або Ірландыі. Шорт-ліст гэтай прэміі будзе абвешчаны 16 верасня гэтага года, а пераможцу мы даведаемся 12 лістапада. І нагадаю, што летась букер уручылі ірландскаму пісьменніку Полу Лінчу за раман «Prophet Song». І гэтая песня, дакладней, гэтая кніга, гэта песень прарока, яна стаіць у мяне на паліцы, чакае свайго часу на прачытанне, у яе такая даволі прывабная вокладка, я думаю, што даволі хутка я да гэтай кнігі дабяруся. Ну а цяпер трошкі скандалаў, трошкі такіх гарачых літаратурных навін. І сёння гарачыя літаратурныя навіны прыходзяць да нас ад прэміі Хьюга. Гэта прэмія, якая штогод уручаецца за дасягненне ў галіне навуковай фантастыкі. Гэта вельмі ўплывовая фантастычная прэмія, і арганізатары гэтай прэміі расказалі пра накручаныя галасы, якія дапамаглі аднаму пісьменніку перамагчы. Аргкамітэт прэміі паведаміў, што яны адсеялі 377 галасоў, якія аддалі ў асноўным за фіналіста А. Яны не называюць, хто гэты чалавек, што гэта за кніга, і гэтага чалавека гэты твор не дыскваліфікуюць, таму што няма доказаў таго, што ён быў у курсе гэтай накруткі і сам гэтаму паспрыяў, карацей, што ён сам неяк аплаціў накрутку галасоў за свой твор. І аргкамітэт выявіў, што гэта амаль 400 галасоў, і гэта амаль 10% ад усіх галасоў, якія сёлета былі пададзеныя ў галасаванні. Яны былі накручаныя і купленыя, каб паўплываць на перамогу вось аднаго пісьменніка. Ну і аргкамітэт нядаўна апублікаваў заяву, у якой гаворыцца, што гэтыя галасы былі аддадзеныя людзьмі з відавочна фальшывымі імёнамі або іншымі дыскваліфікацыйнымі характарыстыкамі. І сярод іх былі, напрыклад, удзельнікі галасавання з амаль ідэнтычнымі прозвішчамі, якіх была замененая ўсяго адна літара, якія былі размешчаныя ў алфавітным парадку. Ну і ў камітэце таксама заявілі: у нас няма ніякіх доказаў таго, што фіналіст А наогул ведаў пра падробку галасоў, пададзеных за яго, не кажучы ўжо пра тое, што ён нейкім чынам адказваў за гэтую аперацыю. Намінаваць творы на Хьюга і наогул галасаваць за фіналістаў могуць толькі сябры сусветнага таварыства навуковай фантастыкі. І гэта абыходзіцца мінімум у 45 фунтаў стэрлінгаў кожны год. І паводле падлікаў аргкамітэта, аплата 377 членскіх узносаў абышлася б як мінімум у $22 000 США. І хаця фіналіст не быў дыскваліфікаваны, ён таксама не перамог у сваёй катэгорыі, без несапраўдных галасоў дадалі ў аргкамітэце. То бок яны проста прыбралі гэтыя накручаныя галасы, і тых галасоў, што ў яго ўжо было, не хапіла для перамогі. Але вось цікава, якія скандалы, інтрыгі, расследаванні адбываюцца ў літаратурным свеце за мяжой. Скажыце мне, калі ласка, ці чакаеце вы кнігу Джорджа Марціна? Бо чаканне апошняга фэнтэзійнага рамана Джорджа Марціна «Ветры зімы» становіцца для яго прыхільнікаў проста невыносна доўгім. І 9 ліпеня гэтага года у сваім блогу Марцін паведаміў, што яго апошні раман яшчэ не скончаны. І калі ён будзе гатовы, то тады адбудзецца ўжо грандыёзная аб'ява. Калі ветры зімы будуць скончаныя, слова не пранікне вонкі. Будзе вялікі анонс. Дзе і калі, я не магу сказаць. Аўтар «Гульні тронаў» падзяліўся ў сваім блогу, што пасля таго, як фанаты выказалі здагадку, што ветры зімы завершаныя, ён палічыў патрэбным гэтыя чуткі спыніць. У мінулым годзе, калі я згадаў пра сустрэчу з рэдактарам Voyager ў Лондоне, інтэрнэт звар'яцеў, высоўваючы разнастайныя тэорыі пра тое, што гэта азначае, што праца над ветрамі зімы завершана і хутка будзе зроблена грандыёзная аб'ява. Даруйце, сябры, але не. І вось гэтае ў ягоным пасце, мне падаецца, што ён проста здзекуецца. І ведаеце, мне яшчэ таксама падаецца, што хутка побач з помнікам сабаку хаціка паставіць помнік усім фанатам Марціна, якія чакаюць кніжнага завяршэння «Гульні тронаў». Такія сціплыя літаратурныя навіны ліпеня, не думаю, што неяк будзе больш навінаў у жніўні, але тым не менш вельмі шмат беларускіх кніжак выйшла, ёсць што пачытаць, сапраўды шмат усяго цікавага, на што звярнуць увагу, прычым як для дзетак, так і для дарослых. Таксама шмат праектаў, якія можна падтрымаць іх выхад, прыспешыць іх выхад, усё ў вашых руках.
І гэта вельмі прыемна, што мы маем магчымасць далучацца да выдання нейкіх кніг і такім чынам потым расказваць, што мы неяк паўплывалі на выданне беларускіх кніжак. Мне падаецца, што гэта заўжды прыемна. Плюс вельмі часта, калі адбываецца збор сродкаў на выданне нейкай кнігі, то людзі, якія арганізуюць гэты збор сродкаў, яны абяцаюць, што ў кнізе будуць пазначаныя тыя людзі, якія дапамаглі ў выданні кнігі. Мне падаецца, што гэта таксама такая дадатковая прыемнасць. Так што заклікаю вас далучацца да падтрымкі тых кніг, пра якія я сёння расказвала. Заклікаю купляць тыя кнігі, якія ўжо выйшлі. Зразумела, калі яны цікавыя вам, мы не будзем падтрымліваць звышспажыванне. Бо кніжкі павінны працаваць, а не проста прыгожа стаяць на паліцы. Канешне, потым яны могуць прыгожа стаяць на паліцы, але пажадана, каб гэтыя кніжкі ўсё ж такі хтосьці чытаў, а не проста купляў для таго, каб яны прыгожа стаялі. І зараз у інтэрнэце набывае папулярнасць такі тренд, як under consumption core, калі людзі дзеляцца тым, як яны паўторна выкарыстоўваюць рэчы, як яны за некае экалагічнае выкарыстанне рэчаў, як яны займаюцца сартыроўкай смецця, як яны рамантуюць сваё адзенне замест таго, каб купляць новае. І мне вось гэты under consumption core вельмі падабаецца. І гэта ж таксама можна і ў дачыненні да кніжак выкарыстоўваць. Не трэба купляць лішнюю колькасць кніжак, хаця апошнім часам, ведаеце, выдавецкая індустрыя, яна спрыяе таму, каб мы займаліся проста занадта вялікім спажывальніцтвам, калі яны выпускаюць адну кнігу у просто 30 розных варыянтаў. Выданне ў мяккай вокладцы, выданне ў цвёрдай вокладцы. Ну ладно, гэта окей. Хтосьці хоча больш дарагое выданне, каб яно, не ведаю, больш прыгожа стаяла на паліцы, купляе цвёрдую вокладку. Хтосьці купляе мяккую. Наўрад ці ёсць чалавек, які адначасова купляе і тую, проста абы было. Але у дадатак да гэтага выдавецтва можа выпусціць кнігу з адной вокладкай, з іншай вокладкай, з нейкай трэцяй эксклюзіўнай лімітаванай калекцыйнай вокладкай, з нейкімі каляровымі абрэзамі, з дадатковымі матэрыяламі. І ёсць людзі такія, трошачку вар'яты, неяк так крыху нездарова памяшаныя на пэўных кнігах, якія могуць скупіць усе магчымыя варыянты выдання адной кнігі. І зараз іх абвінавачвае чалавек, у якога ёсць 20 выданняў, прыкладна 20, можа ўжо і больш, выданняў адной кніжкі Джорджа Оруэлла. Але гэта іншае. Я збіраю кнігу прынамсі на розных мовах, у гэтым ёсць логіка. Але людзі купляюць кнігу на адной і той жа мове проста ў 10 розных выданняў, таму што да той кніжкі дадалася іншая вокладка, а да гэтай супер вокладка, а тут яшчэ каляровыя абрэзы. Вось гэтага я зразумець не магу, канешне, цяжка. Але тым не менш не мне іх абвінавачваць, я ўвогуле тут не для таго, каб абвінавачваць кагосьці, а для таго, каб расказваць вам пра кніжкі. Таму на сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы.